Світаначкі мае шаноўныя. Што вы думаеце, калі ў нас тут цішыня, то мы так з вами будзем гуляцца? Вядома, што не. Зараз усё будзе, выбачайце, усё будзе. Во, сюды. Так, шайработ уже тут, куды ж ён падзеўся? Карацей, вы нават не ўяўляеце, але я проста, рыхтаваўшыся да стрыму, знайшоў вельмі цікавую мелодыю, з якой я вырашыў пачаць. Чаму? Ой, бомбіць як добра. Old school які пайшоў, а? Карацей, зачапіла. Я вырашыў вось так менавіта пачаць сённяшні стрым. Так, Еўратрак сімулятар. А хто памятае, калі мы апошні раз гулялі ў гэтую гульню, я вам хуценька нагадаю толькі чаму гэта так доўга ў нас адбывалася з вами. Усё даволі проста. Мы... Да, дзякуй Богу, Божа. Гэта мы потым будзем. Ось зараз, калі ласачка, мне працягні нашу кар'еру. Ага, Connect, вядома, так. Бо мы заради гэтага тут і сабраліся з вами. Доўга не было зніжак. Былі там нейкія навагоднія, зусім ніякія зніжкі. Былі, я памятаю, яшчэ нейкія там февральскія, выбачаюся, лютаўскія зніжкі, якія таксама былі нейкім лайновым, хутчэй. Нешта не хоча падлучацца мой геймпад дасюль. Вось, ну, карацей, не было. Часам магчымасці не было, памятаю, адзін раз была зніжка добрая, але ўжо грошы скончыліся. Вось, а ў гэты раз усё склалася. Я набыў сабе Грэцыю. Мы будзем гуляць, мы будзем катацца, мы будзем атрымліваць асалоду ад гэтага працэсу. Вось так. Ну і давайте глядзець. Мы знаходзімся з вами ў Еўропе. У Эстонію мы нешта тут прывезлі ў Тарту. Нагадаю, наша галоўная мэта тут заўсёды была ў Божых на. Дарэчы, гра сёння такая ўжо вялікая мапа. Бачыце? Зусім невялічкая мапа. Трэба будзе на пачатку, перш за ўсё, панабываць сабе гаражы. Так. Гэта каб перамяшчацца, каб на той выпадак, калі нас патрэбіцца, каб не апануцца там, дзе не трэба. Усё, давай мы выйдзем на вуліцу Македоніі. Карацей, у нас тут, бачыце, паціху патроху ідуць выконванні дасягненняў гульнявых. Мы захраслі, насамрэч, там было 3 стрымы запар, дзе я спрабаваў знайсці замову адпаведную тым вось 3 дасягненням, мабыць, так жа ж? 3 дасягнення ў нас. Наколькі я бачу, не выкананы яшчэ з DLC, якія даступныя, апроч таго, што ёсць. Інтэрфейс змяніўся. Ой, май! Ой, што ты робіцца? Што гэта робіцца? Даўно не гулялі. Падаецца 2 месяца. Так. Дзе моя прыборка? Усё. Прыборка працуе. Я на вольве. Так. Ліхтары падключаныя. Спачатку, як я казаў, трэба гаражамі заняцца. І гэта нашы бягучыя. А гэта у нас... Вось. Гараж Purchase. Так, грэцкі Тэсалонікі. Дарэчы, я там праязджаў, памятаю, было такое. Ламія не быў, не ведаю. Та добра ўсё. Афіны, вядома, у Афінах мы былі. Так. Патрас не быў, бо мы з Афін паехалі вось сюды. Вось я тут быў на Левкадзе. Правда? Аргастолій, падаецца, так звалася сталіца. Ну, карацей. Вось тут я быў. Як тут паглядзець? Каламата. Вось тут я быў, у Ханіі быў, і Іракліоне быў. Та ты шо, тут можна будзе вось сюды нават на Крыт сплаваць. Та ёпта мать. Міціліні, Кіос. Хто не ведаў, амаль 4 ці колькі? Ну, больш за 2000 астравоў належыць гэтай Грэцыі. Так,
Усё, мы з гэтым завершылі. І давай-ка у такім выпадку мы поедем у горад, які нам бліжэй за ўсё на тэрыторыі Грэцыі. Зробім даволі ўсё проста. Нам патрэбна, каб атрымаць наступнае дасягненне з Грэцыі, гэта адведаць 12 гарадоў, якія Іоанніна, можна і сюды, мабыць. Флёры, Бітола, альбо адсюль Тесалонікі. Давай сюды, Кавала. Ну, тым больш тут знаходзіцца. Толькі што нам прыйдзецца праз Тесалонікі, гэта праязджаць не вельмі хочацца, правда? Дзве мяжы, туды-сюды. Прамежкавую гэтую паставім. Вось так. Оп, і сюды. Мне падаецца, шыкоўна атрымаецца. Вось, паціху паехалі. Можа, пустыя, правда? Пустыя. Чаму вось так? Вось, нават не ведаю. Таму што нам трэба ўсё ж такі было спраўдзіць на пачатку, ці ёсць магчымасць адвесці груз. Можа, мы ўсё ж такі зробім гэтае дасягненне, якія нам было вельмі цяжка, немагчыма на працягу 3 стрымаў апошніх зрабіць. Так, спачатку мы толькі алфавіт пераключым, і у нас ёсць там, як яны назваліся, гэтыя жытловыя дамы на калёсах. Халера. Блях-муха. Зараз трэба знайсці паперку гэтую старую, дзе ў мяне ўсё было запісана ў свой час. Олдскул, вітанкі, як справы твае? Вучышся добра? Так, не, мы кое-што. Тую паперку. Все ж таки яна пайшла ў нябыт. У нябыт? Ой, божахна, як завуцца гэтыя, бляха, дамы на колах? Мініваны, карваны. Каб іх ліха, ну. Караваны, да? Сувы, лакшери сувы. Гэта все не тое. Так, можна я пагляджу вось сюди спочатку. Таким випадку. Мобайл. Тракторисові яхти. Венз. Пам'ятаю, там ще була специфічна... Кампер Венз. І там була специфічна компанія, ад якої треба було адвезти. Кампер Венз. Турку Палермо. Шера така була назва. Слава, гэта все не тое. Екзома. Это все не тое. Не, камперванаў ніякіх нема. Ну то поехали ў такім выпадку. Праебаў вучобу сёння? Чаму? Ты што, ашалеў? Хто дазволіў? Я не дазваляў, я супраць. Куди я поїхав? Нам у правий бок. Так, думав 11:40 виклад, а опанулося на 9:40. Короче, ти просто проспав, мабуть. У мяне, до речі, мне дзеці даволі часто падыходзяць і кажуць, што, слухай, у нас літаральна вось раніцаю сёння адмянілі там нейкі занятак. Ачмарэць просто. Я такі, як гэта магчыма? Дзеці яшчэ у школе не былі, а іх там штосьці адмянілі, яны пра гэта і ведаюць. Дзякуй Богу, ёсць гэтыя электронныя дзённікі. Пракінуўся я добра, а 6:00? А, нічога сабе. Вось гэта цікава.
Так, вы все ж бачите, правда? Мне падаецца, я наладжваў стрымкам, ён адпавядаў раздзяляльнасці і ўсяму іншаму. Давай сюды. Ой-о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 й. Дякую Богу. Бо просто зараз еду і нязручна, бо зернікі нейкія бачу. Трэба паглядзець все ж таки налада непасрэдна відэа і графікі. Так і ёсць. Так. СМА і ўсё такое. Еп. Так, і вы бачыце частку экрана толькі. Зараз я ўсё выправлю гэтае. Так. Вельмі цікава, але за паўгульні зараз як працую. Вельмі дзіўна. Вось зараз вы ўсё бачыце так, як належыць, правда ж? Выдатна. І гэта было састарэлае, дарэчы, вакенца у АБС, і чамусьці яно вось так глючала. Вельмі цікава. Так, яшчэ хвіліночку даруйце. Я вибачаюся. Так, усё. Ляцім далей. Давайте. Мы ляцім па гарадах Грэцыі. Хутка з Македоніі пераедзем, усё. Будзем глядзець на мясціны, фоткацца і кат-сцэны таксама глядзець. Так. Эльку націснуць. Гэта я ўжо зрабіў, алё. Мне ж ліхтары працуюць. Трэба яшчэ прызвычаюцца. Слухайце, а скалі нема. Та ты шо? А як я буду вызначаць, калі мне спаць класціся? Як шмат часу у мяне яшчэ да сну? У мяне стомленасці не бачна. Алексеевич, вітанкі. Рады бачыць. Нормас, бляха, цягавіты якім. 155 км на гадзіну. Козлина.
Помыйка нейкая мясцовая. Плюс 50 Нихуя себе меня понесло. Давай, поехали, не дури головы. Так, аж потата вітанки. Сёння едзеш на вёску. Гэта добра. Гэта ж прышпільна. Вёска толькі прачынаецца, бо вясна яшчэ ранняя. Давай. Вітуса, адзін з купы дзядоў? Што ты маеш на ўвазе? Я ёсць унікальным. Праў божах, но я ўжо, ведаеце, за 2 месяца не гуляючы ў гэтую гульню, тут крыху нават падзабыўся, якая фізіка ў ёй. Калі хамаваць, калі не, што магчыма, што немагчыма. Уже кожны другі блогер дзяд? Сур'ёзна? Чакай. Гэта куды? Хто? Не, ну тое, што блогерства беларускае, яно такое сталае, а не дзіцячае, гэта праўда. А вось тое, што ўсе дзяды? Хто у нас з дзядоў? Чакай. У нас з дзедам клічуць мяне, вядома, Рудзі, Лепуса. А хто ще? Ну давай уже, ну вже платил. Атены мы едем у Афины. Мовец це же мой прадед, який воював другой. Лепус. Ну, і часом він, ну, типу так. Ми ж неяк там з ним розмовляли, висвітлили, що ми плюс-мінус одного узросту з ним. Тому він себе так само часом старим кліше. Так, там уже мяжа я бачу напереду. Тиши. Де мені треба? Давай сюди на митню. А ёб твою мать, блять, что за езда такая у вас? Уже другие чал, які просто перекидываются на інший пас, ну. Паскуда. Так, учора з'явився дід Агей на ютубі, огляди робить. Я не бачив. Дід Агей. А что за огляды? На что огляды? На городнину? Ті на садовий інвентар. Не, у меня, до речі, на конт оглядов, коли розважать уже про огляди відео, була ж думка така робити, але ж назва була б зовсім інша. Ніяких дзядов там. На контрол? На гульні? На гульні? Я ведаю, Белгеймінг з'явився з апошніх таких. Мне благо так заходить. А деда Агея не пам'ятаю.
Нейкі косплей, карацей. На Руді. А, Control гэта гульня ж, сапраўды. Згадаў, гэта шутер там быў, падаецца, такі Control. Так, у нас серада 21:58. Я мяркую, нам трэба будзе легче паспаць, каб не разведваць гэтыя ўсе мясціны грэчаскія, калі сонейка няма. На кой мне халеры глядзець на гэта ўсё без сонца, правда? Ага. То бок, звярніце ўвагу, што ў нас змянілася. Гэтая індыкацыя з правага боку, што раней была проста цягавітасцю. Так, ці стомленасцю, лепей казаць. Чаму ты хочаш, каб я... А, таму што там заблакавана. А яна змянілася проста на вось гэтыя 5 гадзін. Ён адлік вядзе, колькі я прапрацаваў. А ну паглядзім, абавязкова паглядзім, вось ляжам спаць, адпачнем да ранку, а потым будзем ехаць увесь дзень, больш за 8 гадзін. То паглядзім, колькі гэта будзе. Як будзе сябе паводзіць гульня. Вельмі цікава. Раней ты тыпу носам кляваў ужо, амаль што засынаючы за стырном. А што зараз яны выдумалі тут? Дарэчы, вельмі дзіўна, што цыстэрна выглядае нібы як гаўно гэтае. Я не магу нават назваць гэта паліганальнасцю, бо яна не круглая. З'явіўся новы аглядчык гульняў. Добра, хай будзе. Калі у вас ёсць выбар адной, так бы мовіць, секцыі, сектару ці проста плыні контенту, і там шматлікія блогеры існуюць, то вы выбіраеце сабе проста таго, каго глядзець. Вось, пад свой густ, тое, што вам падабаецца больш ці менш. Гэта прышпільна, гэта лепш, чым калі у вас ёсць выбар паміж гэтым адным і тым адным. І ўсё. Так не варта рабіць. Так, я бачу, там будзе паварот налева яшчэ. Бо мы пад'ехалі да Тэсалонікаў, правда? Штосьці мне падабаецца, нейкі фепіс зусім кепскі. І што мне падаецца, рухавік гульні не спраўляецца. Ці бляха-муха. Тышэй. Так, у 27 годзе хачу агулам перайсці на агляды гульняў. Ну то добра, пераходзь. Хто ж табе займае? Хто ж табе гэтае не пашкодзіць? Пераходзь. Хочаш гульні, хочаш анімэ, калі ласачка, пачынай. Усё прыдасца, усё, мне падаецца, кожны знойдзе свайго гледача. Ён мне кажа, што ў мяне паліва няшмат. Сур'ёзна? А дзе мой узровень паліва? А, во, бачу, злева. Усё, зразумеў. Зараз заправімся. Чакаем заправку. Так, трымаемся правага боку. Тэсалонікі. Так, калі мне было 10 гадоў, я быў у Грэцыі на Родасе. Ведаем гэты востраў. Няма чаго там рабіць. Нет, да, блядь, ну... Это ўжо трэці. Трэці чал, які за апошнія паўгадзіны перадо мною перабудоўваецца, перакідваецца на іншы пас. Ачмурэўшы, бляха, дальнабой. Яны, я ці шо. Так, паліўную станцыю шукаем. Тэсалонікі Discover. Дзякуй.
Дякую, што паведамілі, бо без вас я не ведаю, як бы мы тут разабраліся. Бачу, вось там ёсць фотозона. Правда? Едем сюды. Тут только направо. А як мне налево потрапить? Так, я стал карыстацца вербум. Вербум. Вербум гэта што? Мне спачатку трэба разабраць усе змрочныя трэды фарчану. Хачу крыху змрочных відэо з Ютуба нагенераваць. Змрочнікі вы ўсе. Няма шчасця ў гэтым жыцці. Дык яшчэ і на Ютубе подкидываюць змрочнасці усялякай. Так, паліўная станцыя ёсць на шляху разам з зонай адпачынку. Тое, што мне трэба. Нават падумаю разабраць крыху гісторыю Рэддзіта на снежань гэтага года. Паглядзім. Так. Яшчэ метраў 300. Стоп, не сюды. Гэта дзіўны паварот, які не павінен нікуды весці. Заливаемся. А як Воля Новік True Crime сцяцей рабіла? Яны ж кінулі гэту працу. Я не ведаю праз што. Вось і Воля Новік займаецца выключна сваім каналам на бягучы момант. Ей ёсць асобны свой канал, так і называецца Воля Новік. Ну, яна такая, бляха, дзяўчына, я бачу. Не вельмі намагаецца штосьці рабіць сістэмнае, маецца на ўвазе, каб сістэмна выкладаць. О, іншая справа. А ну сюды. Паглядзім, што ў нас там яшчэ можна паправіць па графічных наладах. Так, вертикальная синхронизация, disabled. Нахуй холера нам не нужна. FPS лимит. Какие лимиты, бляха, у 30? Ты ёбнулась, эти шо у меня? FPS лимит 0, это 0. Так. Advanced, scaling 300%. Все, это максимально? На 400 давай. SMA и TA, о божах, так. И TAA, Selection Hospital Anti-Lizing. На ультрах SMA, коли поставить, может будет лепш, не? Хай, незатропная фильтрация 16. Так, не зникай, коли ласка. Ну, поглядим. Так. Reflection максимальный, Detail высокий, может тут ультра йо, нема тут ультра ніякой. Тени на максимальное, все максимальное, альбо ультра. И меня здзіўляе, калі вось так задраныя ўсе гэтыя максімальныя у нас налады,
Чамусьці цыстэрна, бляха, шматкутная у нас атрымліваецца, а не круглая. Гэта дзіва. Што вы мяне так бесіце, га? Давай. Так, ну, адбіткі нармалёва, адзінае, што камера вырашу, яно не халеру, не 200 FPS. Як герцоўка, дарэчы, манітора. Так, ну добра. Едзем далей? Едзем далей. Наступны прыпынак у нас на наступным горадзе. Я ўжо забыўся, якім. Нагадаю, што нам трэба праехаць будзе за сёння 12 гарадоў. Ой, асвятленне якое дзікунскае. Вой. Мне аднаму падаецца, што цені неяк кепска выглядаюць. Ну добра, няхай сабе. Зробім зніжку ўсё ж такі на гульню, якую зрабілі 15 год таму амаль што. Так. Ці можна спасылку на канал Волі Новік? Можна, вядома. Так, тут проезжаем, тут направо. До речі, що за пластикові? Стой, куди ти поїхав? Бачите, під сонцем як кепсько стали виглядати машинки. Ну, як пластикові. Лера вышел з гэтай гульню не так. Чаго табе бракуе? Так, кажа, што хейтары гэта галоўныя фанаты. Хейтары каму на што? Так, тут нам треба знайсці нейкі разворот, правда? Просто, бляха, мерзотная моделька. Что отбывается? Мне подается, ранее было неяк лепш. СМА, давай вот так поставим. Один хер, говно некое. Так, усяго я знайшоў канал Малайчына Волі Новік. Малайчына, што знайшоў сам. Ёсць уражанне, што жалеза не вывозіць такія налады ў мяне. Просто жудасць. Якая жудасць. Гульня выглядае як гаўно і нейкае слайд-шоу. Хлопцы, з такой аптымізацыяй вы далёка не уедзеце. І лесенкі я бачу ўсё роўна. Вельмі дзіўна. Так,
Рабіна, ад'ябісь, так, суперматыватарка. Ну не, яна такая, слухайце, вельмі ў яе нешта ўсё зблытана ідзе, не тое, каб яна выкладала абгрунтавана. Штосьці чалавек там перадумвае 1000 разоў на гадзіну. Так, давай пад'едзем, мабыць, все ж таки да... Не-не-не, штосьці з аптымізацыяй, ну зусім усё кепска. Паглядзіце, едзе натуральная па дарозе цэгла, ніякіх адвіткаў, нічога няма. Бляха, ну 30 кадраў в секунду. Я больш не дам. Ну гэтак жа некамфортна гуляць. Вы альбо графіку дасце, альбо фэпэсы давай. Гэта ж так заўсёды працуе. Калохорі. Вось туды мы едзем. Мяркую, што нягледзячы на тое, што там ёсць у гэтай назве кал, то ўсё роўна горад добры. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай глядзець, што мы можам зрабіць па наладах. Бо гульню проста разносіць. Так, гэта мы пакідаем як ёсць, ніякіх лімітаў не трэба, скейлінг. Ну давай вось так зменім. Гэта вось што такое? Always soft, always sharp. Давай. Не надта шмат гэта змяніла. Ці я не захаваў проста штосьці. Чакай. Ось зараз, дарэчы, націсну на кнопку меню, і меню не выскачыла. Чаму? Таму што гульня тупіць. Я ўпэўнены, што гэта рухавік не спраўляецца. Упэўнены проста з гэтым. О, нарэшце з'явілася плаўнасць. Гэта ўсё было звязанае з гэтымі 400%. То бок я мяркую, што рухавік проста прамалёўвае абсалютна ўсё асяроддзе, якое тычыцца гульні. Наперад, вось, калі мы кажам пра 400%, то ён, бляха, 4-кроць прамалёвае тое, што я нават не бачу. Вельмі цікава. Своеасаблівы падыход да рэалізацыі. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Дарогу кажуць на Балгарыю.
Так, гэта паўночная, дарэчы, Грэцыя. Тут павінна быць даволі шмат высокіх гор, мне падаецца. Бо на поўначы там іх было багата, калі мы кажам пра рэальную Грэцыю. Так. Тут червоне, давай сюди. О, до речі, ж хутка додадуть автобуси. Я ще згадав. Апошні новини, коли ми гуляли там місяця два тому. Казали, що вони працюють над тим, щоб додати сюди маршрути з автобусами і возити пасажирів. Гэта ж ужо павінна быць плюс-мінус хутка. Не, хлопцы, вам бы працаваць не толькі над контентом, але і над рухавіком. Нешта панесла яго. Воу-воу-воу-воу-воу. Сабе падудзі. Так, что у нас там до кропочки? 45 хвилин, 38 километров. Мається на увазі 45 хвилин это реального часу, а не... Ой, гульнявого часу, а не реального. Рододендрон посерединці. Пам'ятаю, такое було. І з гори. Але ж цяжко тут, я розумію, так працювати дальнобоєм в реальному житті. Коли з такої гори треба їхати вниз. Ну что такое, ну? Давай, хлопче, поехали, поехали. У его червоный, у тебя зеленый. Ну. Мора! Мы приехали до мора. Это шикарно. Кто там хотел свои боты помыть у моря? Гляди. Кавала. Мы знайшли местечко Кавала. Так, ну-ка цистерну покажи мне. Цистерна круглая. Дивно, не? Только что налады были вышейшие за те, что я. И цистерны были шматкутные. А тут нарешті щось змінили. И она стала ровная. Ну... Только что гэтая цэгла на дорозе. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ну что, заедем, поглядим відеасценку, якую тут нам зробили.
Гэты гатэльчык. Ось моя павага распрацоўшчыкам, што зрабілі такую вельмі падобную на рэальную гульню. Гэтыя вуліцы, дамы. Так. Усё як я памятаю. О, нават графіці зрабілі. Ты ля. Там сапраўды было ўсё засрана графіці. Шыльды усялякія. Ля як. Карацей, хто ніколі не быў, хто ніколі не быў у Грэцыі, раю. Та зачапіў крыху, бывае. Здараецца. Раю пакатацца, таму што сапраўды падобна на тое, што было. Дрымер, вітанкі. Як твая справа, як жыццё? Ты там не збіраешься, дарэчы, як гэты на спаборніцтва па рыбалцы? Чакай, божух. Юша, падаецца, збіраўся ў нас, так? Я бы паадрываў нахер рукі за графіці. Цэх так забівае эстэтыку ў месце. Так, я згодны з табою. Калі проста намаляваць літары гэтыя і сапсаваць сцяну, ну фу, мярзоцце. Але мы каталіся дзе-недзе там 3 месяцы таму в Угоршчыне. Там была сцяна з графіці, і моя павага, зроблена была вельмі якасна. Там былі гэтыя дзеячы гістарычныя і палітычныя Угоршчыны. Ну, падаецца, Угоршчына гэта была. Так, давай мы адзначку гэтую здымем і паедзем на відэасцэну, толькі гэтая відэасцэна, я бачу, яна знаходзіцца ў нас на Марыне. Мяркую, што... Ух, як мы тут улезлі, га? Што нам так толькі пакажуць гэты порт, калі яна ўжо тут паварочвае. Добра. Так, тут налево як павярнуць? Неяк праехаць усё ж таки можна ў Марыну. Так, якщо тебе зловили на графіці, тобі поліцаї вносять до твого досвіду довбойовиця на все життя. Ну, слухай, а чому і не? Штраф-регістр називається. А чому? Я б так. Мне падаецца, гэта справядліва. Бо сучасны чалавек мусіць сябе неяк вызначаць у гэтай прасторы іншым спосабам, а не як дагістарычны чалавек, проста зрабіўшы графіці і пазнаўшы, што гэта ягоная сцяна зараз. Так, а што з вадою? Чаму яна такая зялёная, зялёна-шэрая? Крэпасць сярэднявечная. Ну, прыгожа. Я б там пашпацараваў бы па ўзбярэжжы. Так, я б пасядзеў бы тут, сапраўды, косткі свае пагрэбу. Мусаку бы не з'еў, але ж нейкую, вось ведаеце, там, што было такое, афрадзіту, салату бы, я б з'еў. Чайкі нейкія паўжывыя. Ну так, гэтыя дамы, слухайце, таксама ёсць вельмі шмат па ўсёй Грэцыі. Цікава, адкуль яны набудавалі там гэтага? Божух, якая страшная. Так і паглядзіце на гэты твар. Гэта яны што, з Галавына сюды ўзялі гэтую дзеўчыну? Серыя праглядаў колькі? 5 стрымоў. Дзякуй. Шляхетныя лічбы для былога савецкага чалавека, які вучыўся па 5-бальнай сістэме. 5, гэта выдатна. Так, у нас больш няма, правда, мястэчкаў. Значыцца, мы нясемся
Вось сюды нам трэба. У Йоаніна. Мяркую, вось так праехаць. Адзінае, што... Влора. Ці мы са флора гэтага? Тут няма куды прыляцець, правда? Тут няма ні гаражу, нічога. Так, што мы тады зробім? Тесалонікі. Так, Тесалонікі. У нас гараж ёсць у Тесалоніках. Вось давайте мы зараз у гараж. Сюды, сюды і потым сюды. А потым вось так пройдемся сюды. Угу. Тесалонікі ляцім. Так. Ось Тесалонікі сюди. Толькі адзінае што? Хацеў даведацца, як ты адносіся да радзянскага перыяду Беларусі. Для цябе гэта радзянская акупацыя? Не, для мяне гэта акупацыя. Я тут без пытанняў, слухай. Я табе так распавяду, што у дзяцінстве, яно ж все ж таки было яшчэ савецкія часы, малым, яна не задумваючыся пра гэта, я толькі ўзгадваю, што было бедна, назовем гэта так, сапраўды было бедна. Вось, у мяне быў, я калі малы быў, мне канькі былі ад маёй сястры, то бок яны перадаваліся ў спадчыну, падаецца, двух пакаленняў недзе, вось так. То бок мы даносілі, потом мне была шубка такая малая, таксама я даносіў за дзецьмі з іншымі. Я не памятаю ўвогуле, каб мне куплялі адзежку нейкую, вопратку. Вось. Херова было. Таму, калі хто там кажа калісьці, што гэта было добры час, пиздёж. Просто страшны пиздёж. Гэта першае. Па-другое, калі мы паглядзім на гісторыю агулам на Беларусі, менавіта з пункту гледжання беларускай, Ортис, не, гэта з Барселоны, гэта не тое, і не, Атлантика, лагістыка, РТ. Я чакай, зараз павярнуся да размовы гэтай. Няма, слухайце, няма, шкада. Вось, і колькі ўсяго было зроблена за савецкі час супраць Беларусі, супраць беларускага, за забароны, ліквідацыі. Я ўжо маўчу пра расстрэлы, гэта проста ўвогуле страшна, калі падумаць пра гэта. Гэта не просто была нават не акупацыя, ведаеш, таму што нямецкая была акупацыя, вось. Вельмі красамоўная была нямецкая акупацыя. Гэта праўда. І што дзіва, немцы яшчэ не самым горшым чынам ставіліся да беларусаў. Дзіўна, праўда? Я таксама быў вельмі здзіўленым гэтаму. Таму што у маёй галаве яно складаецца на бягучы момант такім чынам, што немцы ніколі не лічылі беларусаў пагрозаю нейкаю для сябе. Вось ніколі гэтага не было. У той жа самы час савецкая ўлада менавіта так адносілася да беларусаў, да ўсяго беларускага, да дзеячоў, да культуры, да мовы, да будь-што. І яна, паколькі лічыла гэтую пагрозу, спрабавала гэта пастаянна знішчыць. А калі ўзяцца ўвогуле за усталяванне савецкага рэжыму, гэта ж быў захоп улады. Гэта ж быў захоп улады, узброены. Гэта тычыцца і... Так, нам сюды? Нам сюды. І Беларусі, і агулам Савецкага Саюзу, што яны там на паседжаннях сваіх захапілі ўладу, абвясціўшы сабе чамусьці бальшавікамі, маючы абсалютную меншасць галасоў. Карацей, злачынцы. Я па-іншаму гэта ніяк не магу назваць, гэта злачынцы. Проста калі табе кажуць пра савецкія часы ўкраіны, і гэта было добра,
Я таксама гэта часта чуў. Я б сказаў нават, што пастаянна, паколькі усе дарослыя, яны ж пражылі жыццё ў савецкія часы. Адзінае, што, вось, напрыклад, моя бабуля, калі распавядала, яна ніколі не казала, што яна там кампартыйка ці нешта падобнае, што кампартыя гэта добра. Я вось так вухам сваім дзіцячым пастаянна лавіў нейкія факты, якія мяне вельмі здзіўлялі. Адзін з якіх, напрыклад, што яна пашпарт атрымала, калі ўжо была далёка за 30 гадоў. Вось. І што гэта... Ну, яна проста распавядала, што вось, напрыклад, там рэйд-цэнтр у нас недалёка ад вёскі быў. Літаральна 17 кіламетраў. І яна туды ездзіла, але не вельмі часта. І яна такая кажа, ну, ўжо калі пашпарт атрымала, калі мне там было вось столькі-то гадоў, то тады, вядома, я ўжо пачала туды вельмі часта ездзіць. Я пра сябе, вось, разумееш, у гэтай галаве дзіцячай, ну, неяк не укладалася, у сэнсе не магла ездзіць з вёскі ў горад, які там, ну, зусім побач, на ровар сеў, ды даехаў. Вось, але потым, вось, калі узгадаеш гэта, ды пашукаеш у падручніках і знойдзеш, што савецкая ўлада забараняла селянінам проста перамяшчацца, нібы яны крапасныя да 70-го там, 70-го ці 72-го году. І такі, ніхуя сабе, блядь, просто шалець. Паладзін, вітанкі. Што там мы жылі, норм было, і гэтак далей, гэтак далей. Я гэтае чуў вельмі шмат, і за гэтае я нават падвышалі голас тыя, асабліва, хто жыў у горадзе. Асабліва тыя, хто пераехаў у Беларусь з Расіі. Часам некаторыя з Украіны таксама пераязджалі вось у часы Галадамору. Я ж та жыў асноўнае сваё жыццё ў горадні. Вось. І... Ну, адпаведна, шмат што было добрага там. Вось, пакуль саветы не прыйшлі. Вось, то бок яны баранілі, вядома, сваё жыццё, яны баранілі тую ўладу, якая дазволіла ім пераехаць і захаваць сваё жыццё, мне так падаецца. Вось, але калі яны кажуць, што тыпу так жыла ўся Беларусь, так жылі беларусы, слухайце, ну, хтосьці пиздзіць, як на мой погляд. Якія ж вы беларусы? Вы ж прыехалі ў Беларусь, але гэта не робіць вас без вас, беларусаў. Беларусаў пры гэтым пад пяту паклалі, каб ніхто не высунуўся. А хто высунуўся, таго расстралялі вельмі хуценька. Пазнішчалі, дарэчы, вельмі шмат замкаў, пазнішчалі культурнай спадчыне неверагодную колькасць, якая была наперакор галоўнай лініі партыі праваслаўнай, назовем гэта так. Самы вялікі храм у горадні проста, бляха, падарвалі. Гэта з апошняга. Які стаяў у цэнтры Гродна. Які не быў звязаны ні з Расіяй, ні з Польшчаю, што вельмі важна, а проста з нашай культуры, з беларускай культурай. Пара вітаў тазывалася. То бок гэты храм стаяў на гэтым месцы у каменным выглядзе з 14-го стагоддзя, а ў драўляным выглядзе халера его ведае, можа з нейкага 11-12 стагоддзя. Хто там дакажа зараз, што не. І ўсё, саветы проста ўзялі ды падарвалі яго. Перашкаджаў, блядь, дворцу культуры. Што вы тут савецкае прыгоннае права абмяркоўваеце? У тым ліку, Паладзін, так. Прыгоннае права. Каму права? Каму прыгон? Так, Дремер чакай, да халера напісаў. Зараз я пагляджу. Так, мой тата другая дзіцёна і... другая дзіцёнак і позняя. Моя бабуля 26-го року народжання ўжо нема. Але я яшчэ застаў, як яна распавядала пра часы Галадамору. Казала, якщо не старший брат,
вона б не вижила. Брат брав два ведра воды, регулярно ходил ловить сусликов. Ну, я ведаю, что грызуны такие, у нас так само яны водятся. Яны их ловили и ели. Жрати крыс, до чого люди доводять, слухай. З того, що мне вядома, доводили до страшных рэчаў. Ось, не толькі, каб пацукоў нейкіх есці. Таму што ў Беларусі было нармалёва таксама у некаторых рэгіёнах, бо галадамор ён зачапіў жа ж не толькі Украіну, але Беларусь таксама. Падчас галадамору у вас згінулі мільёны, дзякуючы Богу і не ведаю якім чынам, у нас загінула там 250 тысячаў, падаецца, а можа меней. Ну, я не скажу дакладна. Ёсць жа ж на канале «Будзьма беларусамі» ролик пра гэта, там дакладныя лічбы былі. Вось. Але, ну, даходзіла і да горшага. Даходзіла і да горшага. Таму пацукі гэта яшчэ норма. Нейкі смаколік. Выбачаюся, гэта не это. Просто з слоў. Комбінацыі смешна, а не простой, якая сітуацыя там была. А я балі выехаць перада мною. Перашкаджаеце толькі. Пайшоў пекла. Ментяра. Давай, пропускай. О, я ехал по этой дороге. Клянуся вам, я ехал по этой дороге. Ля, шикоўна зроблена, як натуральна. Яна даўжэзная была, вядома. То бок мы па ёй ехалі каля гадзіны, 1,5 гадзіны, але яна выглядае вось менавіта так, вось 100% так, як яна здесь намаляваная. І вось так таксама, праз туннеля ў туннель. Некаторыя туннелі, памятаю, мы праязджалі каля 20 хвілін, там быў такі адзін. Мост. Не, моста гэтага не памятаю. Тут ты забей. Прышпільна, прышпільна. Ну давай, ну націсні там на педаль нейкую. Так, а мне пінскі касцёл на фотках падабаўся, манументальны будынак быў. О, пінскі касцёл яшчэ, мабыць, згублены. Ну да халеры, шмат што згублена было. У горадні знішчылі манастыр і пабудавалі гарадзенскі драматычны тэатр. Усе яго ведаюць па фотках. Потым, як я казаў, Фару Вітаўта знішчылі толькі дзеля таго, каб яна не перашкаджала гэтаму дварэц, палац культуры, завецца. Ён так зваў, ці тэкстыльшчыкаў, нешта такое. Вось, потым на месце царквы, пабудаваны, падаецца, у 17 стагоддзі, пабудавалі юнацкі цэнтр. Гэта ўсё ў цэнтры. Раптам што, калі хто быў Гродна, той ведае, што гэта ўсё цэнтр, гэта прыблізна кіламетр. Плашчыня такая вось у цэнтры горада старажытным. Вось. Потым замест капліцы паставілі памятнік нейкаму ваеннаму, якога ніхто не ведае. Проста, бляха, там стаіць помнік гэты, бюст ягоны на пастаменце. Там таксама была, бляха, капліца. Просто, як падумаеш? Ну, вядома, што назву плошчы, якая сёння і дасюль сёння завецца савецкай, у мінулым гэта была кляштарная плошча, манастырская. Ганьба, на мой густ. Я вось не разумею вайбу Еўратрака, каб маштабы 1:1, нават без магчымасці заехаць у гарады,
Бапс. Так. Было б файна. А так пагадзіны пакатаўся і вы... Ну не, ну паладзін, ну это што? Ну як гэта паўгадзіны пакатаўся і ўсё? Не, ты няправільна карыстаешся гэтай гульнёй. А зарабіць мільярд? Як гэта ж без гэтага? Ты што? Пабудаваць у кожным горадзе гараж. Так? Я вось сюды хацеў у Ларысу. Давай мы вось тут праедзем Ларысу. Праехаўшы скрозь Трицикалу. Вось так. Поехали. Вось, так что... Ну, серьезно, калі за 3 хвіліны можна даехаць з Парижа ў Ліеж, ну такое. Но... Я не згодны. Я не згодны праз тое, што не заўсёды табе трэба пакутаваць за стырном некалькі гадзін, каб праехаць з аднаго горада ў іншы горад. Бо па сутнасці яны ж табе адзначылі прыгажосць таго ці іншага кавалку трасы, нейкую падсвяцілі табе ягоную асаблівасць, тыя ж аплату так дарогі платнай. Вось, ці нейкую паставілі табе на гэтым шляху адметнасць, тыпу замка, капліцы, вёскі ці нешта падобнае. Ну вось, ці мост таксама вось часам усталёўваюць туды. Навошта табе пакутаваць па той самай трасе? Я проста вось кажу, як чалавек, які шмат працаваў у гандлі і на машыне праехаў сваёй уласнай усю Беларусі уздоўж і ўпоперак. Ну такое, ведаеш? Сядзець, яшчэ ў гульні гэтым займацца. Та ну, вось сеў, паехаў, за 3 хвіліны да Ліежа даехаў, пайшоў прэч, скаціна! На цэгле сваёй. Неяк пасля 2.0 яго быццам бы інфляцыя з'ела. Так, ты кажаш пра гэтую эканоміку, old school, так, я таксама заўважу, што крыху яна змянілася ў горшы бок. Срэбра патрабуецца больш. І, мабыць, гэта праз, я казаў на стрыме, памятаеш, мабыць, што гэта праз дадатак 11-го ўзроўню, што на ім яшчэ горш фарміць у параўнанні з 10-каю, але эканоміку змянілі крыху. І, дарэчы, калі ў мяне былі фармінг стрымы, раптам будзеш пераглядаць, то звярні ўвагу. За адзін стрым у мяне часам было на Елцы і АМБТ 2 мільёны, гэта 3 гадзіны гульні. І потым ужо гэта стала 1,5 мільёна, вось так вось. Цяжэй стала фарміць. Пазмянялі гэтыя індексы, пазмянялі фарм. Віу. Не? Факінг стрымы. Так, хвіліначку, зараз паладзін прачытае, што было раней. Тут толькі трэба выйсці на прамую нейкую. Так, я нават паспрабаваў, можна ў ўсходнюю Еўропу, трошкі свой горад. Заехаць немагчыма, але ўсё адно не цікава. Ну, кожнаму сваё, паладзін. У гэтым вызначаецца асаблівасці кожнай гульні, што пад кожную з іх ёсць свой карыстальнік. Вось, і адпаведна аматар. Калі табе не заходзіць, то што зробіш? Гуляеш у штосьці іншае. Я вось і свой час вельмі любіў гульню Формула-1. Вось, сур'ёзна. Я ставіў сабе я гуляў на клавіатуры, што адразу проста нейкае вышварэнства, кажу ўсім. Ніколі не гуляйце ў гэтую гульню на клавіатуры. Вось, і калі нават селі гуляць, то вельмі падумайце яшчэ разоў 12, бо я сабе ставіў сярэднюю дыстанцыю і вікенд сярэдні, то бок ён амаль паўтараў натуральны, колькі там кругоў трэба было наездзіць, каб завершыць этап. Вось тое, што робіцца ў рэале за 3 дні, я рабіў прыблізна за 3 гадзіны.
І большую частку гэтых гадзін ты просто ездзіш па тым самым коле, вывучаеш кропкі хамавання, настолькі выдрочваешся, што просто, бляха, зараз я як паглядзеўшы на гэтае, думаю, на кой хер я гэта рабіў? Ну вось зараз я б ні за што б не сеў бы за гэту гульню, вось ніколі б не сеў бы. Мне свайго часу ўжо зараз шкада, каб 3 гадзіны вывучаць кропкі хамавання на трасе. А потым ехаць гонку непасрэдна, кваліфікацыю, гэтак далей, дэманструючы гэтае, у двухкосе дэманструючы гэтае майстэрства. Супраць батоў. Жудасць. Ну, правда, то бок падрос. Бачыш, прайшло 15 год ці 10 год. Апошнюю частку, якую я гуляў, не, трошки больш за 10 год. Апошнюю я гуляў 2012 F1. Называлася. Вось, то бок. На кожнага чалавека і на кожны ягоны ўзрост свая гульня. Абмежаванне 70. Калі мне не заходзіць, то ўсе павінны выдаліць гульню. Ну так. А дэвелаперы мусяць закрыцца. Сапраўды, Паладзін, я нешта не ўлічыў гэты момант. Выбачайся, ваша мосць. Спадзяюся, вы мяне прабачыце. Сюды. Ты сюды, круці старно, ёб твою мать. П'яніца. Так, мне показвае, што ўжо трэба тыпу класціся спаць. Ну, паглядзім, 3 гадзінкі, я яшчэ не даехаў. Я парушу гэтае правіла. Так і быць, дам табе гэты стрым давесці да канца. Дзякуй, велічэзны божухна. І што ты тут хамуеш? Ну, паехалі, ну. Якая вёсачка малая. Домікі аўтэнтычныя адпавядаюць. Таму што я памятаю. Вядома, тут жа ж зноўку гэтыя, бляха, гатэлі малыя. Цішэй, што ты? Ну, асяроддзе прышпільнае. Тут горы, там лес. Карач, колькі мы тут едзем, яшчэ ніводнай сустрэчнага машыны не было. Так, слухай, на Farming Simulator часто обновы выпускаюць? Не, недзе раз на месяц, раз на 2, штосьці такое. У прынцыпе, дарэчы, як у Euro Truck Simulator. Прыблізна таксама. Нейкія там невялічкія фіксы, ўсё гэткае. Якія горы, паглядзі, я памятаю гэты манастыр. Я тут быў. Я тут ездзіў. Зараз пакажу. Блядь, да схамуйся ты ўжо. Ля. Во, бачыце там на гары? Гэта ж метеоры. Гэтыя горы называюцца метеоры. До таго манастыра
Можна толькі па мосціку такому адпаведнаму дайсці. Дык гэта многа? Чакай, што ты маеш на ўвазе, чаго шмат? Шмат абнаўленняў на год атрымліваецца. Калі зрабіць пераклад, то яго трэба будзе падтрымліваць і пасля кожнага патча абнаўляць. Бляха, я не ведаю, калі шчыра. Як гэта ўсё будзе працаваць, я яшчэ не ведаю, як гэта будзе працаваць, дарэчы, з маім ведзьмаром трэцім, насамрэч. Вось, ну... Штосьці падобнае, хутчэй за ўсё так, бо звычайна, калі абнаўляецца гульня, то гэтыя моды і ўсё астатняе патрабуюць пераўсталёўкі вельмі часта. Так, слухайце, гэта тое мястэчка, дзе я быў. Рэстараны гаўно, адразу кажу, як я. Няма дзе есці ў гэтым мястэчку. Мы тут сядзелі колькі, 3 дні, падаецца, мы тут былі. Свой час. Няма тут што рабіць, апроч таго, каб бадзяцца вось па тых гарах. Там дарогі таму ўсё на машыне. Усё даволі зручна, ўсё побач. Вось. А вось, калі казаць ужо пра адпачынак целам, а не вокам ці душою, бляха-муха, ты паглядзі, тут у нас не пераскочыць. А дзе ж тут паехаць? Тут я хачу проста кат-сцэну гэтую запусціць. Можа, тут пакажуць, як гэта выглядала. Каб вы таксама паглядзелі, а то я памятаю, напрыклад, як гэта выглядала, а вось вы што не ведаеце? Круці стырно, дура. Давай. Дура гэта ў сэнсе я на персонажа, а персонаж мяне мужчына. Гэта такая гумару-гумары. Так, ідзе ж тут на паркоўцы. Оп, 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 оп. О, бачу. Люстэрка крыху перашкаджала. Давай глядзець. Але глядзі, паладзін, наконт перакладу фармінг-сімулятар, там жа ж украінізатар, я не памятаю, мне падаецца, я яго асобна ўсталёўваў. Побачыце гэтыя манастыры. Цікава пабудавалі, правда? А ведаеце, чаму так будавалі? Ага, не ведаеце. А я вось ведаю. Навошта лезці на гару, каб пабудаваць там манастыр? Што там рабіць увогуле? Дык ён можа абнаўляцца аўтаматычна, як толькі аўтар заносіць праўкі. Не ведаю, але праблем не было ніколі, гэта факт. То бок я адзін раз усталяваў і ўсё, і забыўся на яго, пастаянна працуе. Метэоры, метэоры. Цікавыя, правда, горы? І гэта праз тое, што калісьці даўно гэта было дно марское. І яно было адшліфавана вось так вось вадою. Там прямо видно на каменьчыках, як вода змяняла свой узровень. Так, ну што? Давай, пускай, мы павінны праскочыць вось тут. Праз гэтыя бардзюры. Оп-оп-оп-оп. Поехали. У мяне свае справы, у вас свае справы. Метэоры паглядзелі. Ды і паехалі далей.
Вось мы, дарэчы, вось з гэтага боку жылі у свой час. У гэтых метеорах. Пасля вось чыгункі вось там падтрымліваецца недзе. Мястэчка прышпільнае, варта, каб адведаць. Гэта факт. Але нагадаю, рэстарацыя гаўно. Кухня гаўно. Так, ты таксама ездзіў праз... Не, я так не ездзіў. А, дарэчы, я там не было, вось, калі я там быў, амаль 20 гадоў таму, можа, меней, 15 лишь гадоў таму, там у горадзе не было такой раздзяляльнай паласы на галоўнай вуліцы гэтай. Там была звычайна двухпалосная дарога. Можа, штосьці, вядома, змянілася, хто яго ведалі. Не тады. Там не было патрэбы так рабіць. Трикола. Яшчэ адно мястэчка. Так, на кольце налево. Добра. Пневматика. Ну, поехали, дядьку. Так, поехали по трассе. У нас на нашем шляху ще один городочек. Правда, там не так далеко до его было. Так, гэта які быў трэці, чацвёрты горад ужо, які мы адведалі у Грэцыі. Сонечная станцыя. Цікава, што гэта за антырэклама такая ў фіатаў? Гэта ўжо другі эвакуатар, які цягне фіата на карку сваім. Вельмі цікава. Чаму толькі фіаты катаюцца? А, гэта не фіат, гэта, дарэчы, міні. Ларыска! Ларыску мы знайшлі. Так. У горад нам нельга, там усюды. Яшчэ такое цікавае месца, тут непадалёк, дарэчы, ад метэору знаходзіцца, называецца Загарахор'е. Вось, там не раю там сядзець, вось, а вось адведаць, проста прыехацца на машыне, яно вартае. Шкада толькі, што шлях займае даволі доўгі час. Раптам, хто будзе сабе планаваць адпачынак у Грэцыі, то майце на ўвазе.
Вось, там варта праехацца, таму што цікава тым, што у Загурахоры горы, яны такімі роўнымі лініямі размеркаваныя і ідуць гэтыя лініі адна за адною. Бо калі ты глядзіш на яе збоку, з вёсачкі, ўжо не памятаю, Загурахора, падаецца, так і называецца гэтая вёска. Ты на яе глядзіш зверху, бо вёска высока знаходіцца, вышыня 1200 ці нешта падобнае гары у гэтай вёскі. Вось, і ты глядзіш на гэтую граду гор збоку. Вось, і яна выглядае як пральная дошка. Крацей. Вельмі цікава. Прыгожа гэта выглядае, таму што гэтыя горы, яны не каменныя, яны пакрытыя лесам. Крацей прыгожа. Улетку вельмі прыгожа. Ну, увесну таксама, я ўпэўнены. Так, мы даехалі ў Ларыску. О, спаць хоча. Так, пазяхае, то бок ён так намякае нам, што ўсё ж такі будзем спаць. Так. Усё як і было гэта, дарэчы. Гледзячы на тое, што ў нас гэтая цягавітасць змяніла свой выгляд. Модленд, что там было такое? І кропачку адзначыліся. Усё. Глядзім на мапу. Я спаць не буду класціся. Я хочу паглядзець, што, можа быць, змянілася ў механіках гэтых. О, Ламія. Ламія. О, нам сюды трэба. Нам трэба сюды. Адрамантуемся і ляжам спаць, раптам што. Ты паглядзі, бляха, нам назад трэба. Няхай. Бо ў нас колькі там 4% было пашкоджанняў тракам. Палевная станция Мидас. Заправляйтесь нашим палевом, ваша тачка, брычка и все остальное будет золотое. Ох, сколько ты ще витримаєш, а? У нас 106 километров до нашей кропочки. Раней по трассе мы на гэтых пазяханнях могли 200 километров проехать максимально. Вось мяне ведаеце, што зараз цікавіць, паколькі яны змянілі знешні выгляд гэтай скалі, ці змянілася хоць неяк механіка. Потому что у жыцці ж цябе выпісваюць мандат за тое, што не кладзешся спаць. А тут зону адпачынку проезжаем. Так, выскакиваем на трассу. Так, мы, калі даедзем, я мяркую, што будзе вечар. Усё ж такі 6 вечара. Лягаем спаць, ён будзе спаць 8-9 гадзін. І гэта будзе раніца. Ранняя раніца будзем. Слухай, ну тут чорт, а? Так, 70 километров. Слухайте, хлопец яшчэ трымаецца, малайчына.
О, бляха, мамкін гоншчык, бачылі, а? Толькі што скардзіўся на досвед у Формуле 1, а ён вось дзе праяўляецца. Так. 43 кілометри засталося. До речі, у нас яшчэ, нягледзячы на пазяханне, у нас пакуль што не назіралася заплюшчванне вачэй. А мы ўжо пазяхнулі раз 5, падаецца, правда? Так. Гэтай гульні патрэбны мод на літоўскія фуры. Які стае? Ты зноўку топіш за рэалістычнасць. Каб цябе, тыпу, паставілі на гэтую стаянку і стой, бляха, 2 тыдні, правда? І нічога зрабіць не можаш. Так. Пролетаем. Вы стомлены. Ой. Бум. Яшчэ 1 адсотак дадалі. Нам 6 кілометрів засталося уже, а ты мне кажешь, я стомлены. Все добре. Мы заехали в Ламия. Я ось гляжу на індикатор, 35 хвилин пише. Цікаво, до чого гэта 35 хвилин? Что адбудзецца, выбух? Раз 35 хвилин, ці што? Тут трэба налево, кажется. Так, ну вось вочки заплюшчваюцца, добра. Яшчэ і грошы шукай, каб аплаціць ахову форну. Такі рэкет, бляха. Як гэта яшчэ назваць, калі ты вымушаны паставіць свае машыны на прыкол, каб яны не працавалі, за гэтыя грошы яшчэ заплаціць. Рэкет жа ж, правда? Так, не тое. Во, фотамод. І што мы тут фоткаць будзем? Што за будынак? Ай. Ведаеце, што такіх цэркваў, як насрана паўсюль, знайшлі чым хваліцца у Ламі. А гэты індыкатор ёсць уражанне 32 хвіліны зараз паказвае, гэта менавіта да таго моманту, як мяне вырубаць пачне. Так, а дальнабоі ж павінны кожны 45 хвілін адпачываць, не 40... не 45. Можа, гэта і ёсць той таймер нават. Значок ложка. Так, гэта і ёсць стомленасць, індыкацыя стомленасці тваёй. Так, чакай. Трэба адрамантавацца. Пацвярджаем, сыходзім. Вось. Тое, што тут паказваецца, сапраўды гэта менавіта тая сессія твоя працоўная. Яна не мусіць быць больш за... больш за 8 гадзін, падаецца.
ты не можаш працаваць. Яшчэ ноч, а я не хачу ноччу. Такія кропелькі, бляха, они натуральныя, фу. З гэта выглядае не вельмі. Калі машына стаіць. Ёсць жа ж, падаецца, я бачу ўжо на іншых сімулятарах, каб рабілі гэты дождж нармалёва, а не вось гэтыя вось. Я б яшчэ паспаў, каб быў дзень. Не хачу ездзіць уначы. Кропелькі цякуць. Ну, карацей, над гульнёй трэба працаваць шмат. Паехалі далей. Так, мы знаходзімся... Ага. Так. Аргостолі. Гэта прыйдзецца нам плыць на Аргостолі. А гэта у нас... Ці гэта не Радос, раптам? Ці Радос там, справа ўсё ж такі. Так, тым не менш, у нас ёсць Афіны і у нас ёсць Патрас з Каламата. Ну што ж, паляцелі ў Патрас. Так, не тое. Цікава, калі я вось тут праеду, ён мне залік Патрас запусціць ці не? Каламата я разумею, што мы даедзем, а вось цікава Патрас. Добре, давай вось так скажем. Ага. Поехали. Наадварот, перапынак працягласцю 45 хвілін пасля 4,5, але яго можна падзяліць. Ну, нешта такое я памятаю ўжо так. О, бачиш, мы 2 разы паспалі, у нас зараз сесія 10 гадзін, а не 8, як было. А ну пускай. 2 еўрыка. Вось гэта кошты. Нагадаю, што ў Францыі, калі так едзеш праз гэтыя брамы, там, ну, 20, ну, 30, часам 40. Максімальна, падаецца, недзе я заплаціў 80. Было такое. Так, о! Цыстэрна шматкутная, паглядзі ты. Ой-яй-яй-яй-яй-яй, ну. Ці ж такое можна аддаваць людзям, каб яны гэтае бачылі? Карацей, гэта залежыць не ад гульні, хутчэй за ўсё, а ад мадэлькі цыстэрны. Хтосьці там у іх прапусціў гэтыя мадэлькі, каб яны былі такімі. Таму што мы ўжо бачылі, што цыстэрны круглая ёсць.
Падымаемся вышэй у горы. Аліўкавыя гэтыя сады камусьці належаць. Цішэй, бляха, толькі адрамантаваліся, паляцеў. — 121 кайфовы, так. А і калі ён будзе ў цябе яшчэ дадаткова прапампованы на гэтае абсталяванне, там як яна палявая мадэрнізацыя, што так завецца. Я памятаю, што з адпаведным абсталяваннем ён нават лепш запатана круціцца. Пры гэтым мае большую хуткасць, ну і крацей прышпільна, як ЛТ, СТ. Залятае выдатна. Тут пад'ехаў, там разваліў, карацей, альфа прыемная. Трапнасць нават вельмі прыемная. Карацей, 121 гэта норм. Та що такое? Дзе там? Хто там? Адкуль мандат прыляцеў? Колькі алівак расце тут. Вот это што, завод па вытворчасці алея? Аліўкавага. Што тут яшчэ рабіць, калі не аліўкавую алею? Ну, знову море. Море. Хто сумує по морю, га? Ось у людей життя, бляха. Сели на свою лодку, де поплили, куди їм треба. А! Чекай. Криху. Хлябальник завернул свой. Я на дорогу треба глядеть. Але вось тое, што мне не падабаецца ў Грэцыі, гэта, вядома, вось гэта асяроддзе, вось
горы прыемна, а вось расліннасць гэтая, ну блин, і это ўсё калючкі. То бок там не пабадзяешся, як у Беларусі. Босым дык дакладна босым ніколі не хадзі. Гэта будзе масакра. Усё сухое, выпаленае, выснажанае. Карацей, клімат такі, што тыдзень я яшчэ вытрымаю яго, але больш гэта ўжо пакуты. Это ўжо непрыемна. Ще 390 кілометрів до конца, але ж у нас там посередині був город, наколькі я пам'ятаю, ми ставили собі кропочку. Ми ж мусимо бути каля яго вже, не? О-о-о-о-о-о. Не спішаємося. У РБ політичний клімат такий самий, випалене, сухое і неприємне. Що зробиш? Мы спрабавалі сваё ўзяць, каб змяніць гэты клімат, нам не далі. Трэба чакаць іншага часу. Лепшай магчымасці. Альфа-Ромео. Жоўценькая. Яна вельмі пасуе, дарэчы, мясцовасці гэтай. І выглядае прышпільна-стылёва. І жоўты колер такі, вы ведаеце, летні. Квайзон, вітаначкі. Хто ты, што ты? Я украінец, але разумееш мяне? Чаму не? Гэта ўзаемна, мы таксама разумеем украінскую. На 99,9%. Ты ж, ці што я паляк? Та ты шо, ну, Квайзон, ну паглядзі на тайтл стрыма, якая там мова пазначаная. Які ж я табе паляк? Ты не крыўць мяне. Бо я пакрыўжуся. Стоп, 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 стоп. Вельмі падобна проста. Ну, калі ўжо пра падабенства казаць, то ўсё ж такі ў нашым рэгіёне ўсе мовы падобныя, больш-менш. Ўсё ж такі наша гісторыя, калі мы кажам пра інтэрмарыум, ён шмат гадоў, шмат стагоддзяў абменьваўся гэтымі словамі, таму так і падобна. У цябе... Ну так, олдскул, гэта ж ты маеш рацыю, што сёння ўсяракае бывае, а ты не можаш быць палякам. Тут ведаеш, усё ж такі моя гаворка ідзе пра тое, як я сябе уяўляю, самога сябе, ці я атаясамліваю з кімсьці. А я з Польшчаю сябе не атаясамліваю, нават калі гэтае, нават калі тут жыву. Ці я ў канвою гуляю? Не гуляю ў канвою. Я проста катаюся, зараз выконваю з грецкага DLC дасягненне, якое патрабуе адведаць 12 гарадоў. Вось гэта я раблю. А ці агулам гуляць у канвоі? Магчыма, чаму не? Трэба толькі дамовіцца на нейкі дзень, калі мы будзем разам гуляцца, і ўсё на гэтым. Там зарганізуемся, пакатаемся. В рэальным свеце нарвежцам быць не можа, гэта проста твоё меркаванне. Ну гэта я ж кажу, маё атаясамлівасць, да каго я сябе адношу. Калі так сталася, што я зараз не варык, не, зараз уже не. Таму што я хацеў бы на дасягненне ўсё ж такі за тое, што ўзяўся. Я ж ужо колькі, 1,5 гадзіны катаю, нават трохі болей. Таму
Усё гэта перакідвацца, ай, не хочется. Так, что я хотел олдскулу сказать, что калі я нават буду себя атаясамліваць з самаваром, ну что зробіш, ну, ашалеў хлопча. Але ніхто ж не забароніць, правда? Ля, ветрагенератора стаіць. А вось гэтага не памятаю. Мабыць, мы ў нейкім рэгіёне, якім я не катаўся ніколі. Грэчаскім. Бачыце, тут ветракоў гэтых натыркалі. Так, это вельмі падобна на польскую мову. Вельмі падобна. Не, ну, глядзі, калі верыць лінгвістам, якія ў нас вельмі часта робяць усялякія даследаванні, то беларуская з польскай звязана прыблізна 25% слоўніка. Можа быць, там нейкія фанетычныя асаблівасці яшчэ ёсць, тут пытанняў няма. Вось, можа штосьці такое маецца. Я гэтыя аналізы не чытаў, не ведаю. Вось, але тое, што я на слых адрозніваю вельмі ўразна. Блядь, я катаўся па гэтым мосце. Я гарантую, я быў на гэтым мосце. Ён мне каштаваў куру 12 евро. О, 46. Не галера сабе кошты. Не, гэта было танней. Вось, і, дарэчы, вельмі дзіўна было, я на машыне, калі пад'язджаў сюды, мне падавалася, што вось гэтая гара, яна проста неверагодна. Ну, там ухіл такі. Не абы што, я бы сказаў, я быў уражаны. Калі па імі мы, дарэчы, едзем на гэта. Гэта не лівкада, не. А можа і лівкада, слухайце, хто яго ведае. А ну давай, фотаздымашак сюды. Фонетычна, карацей, я не ведаю, не скажу, а вось па слоўніку 25% слоў. Просто параўнай з украінскай, дзе ў нас 80-85 аднолькавых слоў. Наколькі падабенства рознае абсалютна. Да, вядома, зразумела. Злавіў, злачынца, злавіў, малайчына, прэмію атрымай. Я просто польскі нарм, разумееш. Ну, то добра, добра. Так, тут налево, да? Так, щось я ўсё еду. Калі тое мястэчка будзе, куды я мушу даехаць? Дай пагляжу на мапу, слухайце, можа я праехаў ужо? А, не, во, акурат такі я зараз буду заязджаць. Правда? Мы з Ламіі выехалі, во, сюды праз мост. Добра. Паладзіну самурая няма мэты. Но гэта ў Рудзі няма, бо ён у нас самурай беларускі. А я валацуга. Я то там, то тут. Мне цяжка гуляць без мэта. Вось, дарэчы, гульня добрая, прашпільная, і геймплейная, і шикарна ўсё зроблена, лакацыі. Нават грузы ёсць, што вельмі прышпільна, тыя вось надпамерныя. Вось мы каталіся, памятаеце, шмат. Нейкія там белазы цягалі, там бочкі, цыстэрны, вось гэтыя неверагодныя. 70-80 тонн, нешта такое. Гэта было прышпільна. Але калі-нікалі ўсё ж такі ловіш сабе на думцы, а калі вось ты гэтае паспрабаваў,
Дык сэнс усё астатняе. Ах ты паскуда! Гаўна кавалак. Гэта я паладзін не табе, раптам што. Гэта я вось таму. Непісю. Панапрыдумлялі непісяў дурных. А гэта што, мандарыны ці што? Не, гэта ружовае нешта. Мабыць, персікі нейкія. Мінус 360 талераў за праезд на чырвоны. Ага. Я люблю гэтае парушэнне. Гэта праўда. Яшчэ адзін на прэмію сабе зарабіў. Шкада, што тут у гэтых гарадах, дзе мы едзем, няшмат кропачак. Каб фотаздымкі рабіць гэтыя, сцэны глядзець. Я б пакатаўшыся, я б паглядзеў усё роўна. Так, добра. Наступны горад праз 217 кіламетраў. Ай, господі. Як там гэтае? Прабач і захавай. Прабач і захавай, кажуць. Вочкі заплюшчылі, пагналі на скаржаванне. Іх. Ну, амаль што праскочыў, амаль. Трошечки там хтосьці зачапіў. Так, у нас, дарэчы, паўбака, трэба гэта памятаць. Бо, мамаць, мы зараз будзем лягаць спаць у гэтым мястэчку, ды калі прачнемся, трэба будзе знаходзіць сабе паліўную станцыю. Але прышпільна выглядае, а? На беразе мора, такі гарадок. ВРВ, вітаначкі. Ух ты, бляха, рэдкі госць у мяне зараз. Як твоя справа? Мне падаецца, ты залятаеш толькі, каб стрык зляць. Каб у залік пайшло. Я адразу паляцеў у працу. Што ў цябе адбываецца там у жыцці тваім? Як ты ўвогуле жывеш, дыхаеш? Так, гэта што такое? Нейкія слупкі. Цяпліцы, так. Гэта, я так разумею, трускаўку нам вырошчваюць. Бо я тут усю зіму ем трускаўку грэцкую. Filling station nearby. А мне паўбаку. Ты што ты мне за паведамленні такія даеш? Гульня. Пачмурэлась, што? Так, праца. Праца да халеры. А, дарэчы, як там з гэтымі чалікамі, которые толькі праз месяц дадуць табе зваротную сувязь? Але сёння галаўны боль, сказаў ты сёння... О, то ты сёння на хворым дні. Вось яно што. У цябе сёння хваробны. І як там галава твая сапраўды баліць моцна, ці так?
факультатыўна, можна патрымацца крыху. Ой, старая песня. Як она потрапила ў плейліст 26-го года, я не ведаю. Так, пакрысе ачаняў, раздупліўся, зайшоў на стрым, но чакаем, што там ізба краёў катовіцах адкажа, а з 8 ранку не адпускае. Херова, што не адпускае ад 8 ранку. Ну ты ж нейкую пігулку-то ўжо заглынуў, не? Каб не балела парацетамола нейкага. Ці мне вось тут падабаецца, дарэчы, у Беластоку вельмі распаўсюджана нейкая сумесь ібупрофена з парацетамолам. Ап-ап завецца. Вельмі эфектыўна працуе. Так, то сюды налево, каламата. Это не тое, што я хацеў. Гэта я на геймпадзе выпадкова націснуў. Зараз. Во. А 9 закінуўся. Дык павінна ўжо адпусціць было, ты што? Гэта ж было 3 гадзіны таму. Арар гэта звычайны парацетамол ап-ап дазіроўцы 500 мг. А там два віда ёсць. Там ёсць блакітны і чырвоны. Вось, там адзін з іх гэта сумесь парацетамола з ібупрофенам. Па нейкіх вясковых гэтых сцежках, слухайце. Яшчэ не хапала, каб тут хтосьці авечак пас на гэтых сцежках. А мы тут катаемся. О, ремонты. За магнітныя штармы. Сонечныя, нішто сабе. Ты выяўляецца сонечна адчуллівым. Вось пагугліў тое і тое парацетамол. Я карацей пагляжу, больш важліва. Толькі чырвоны з кафеінам. Ну, калі Google кажа, то значыць я пиздю. Тут без варыянтаў. Карацей, мне лекар тлумачыў, што не раіць прымаць больш за 1200 мг ібупрофена. І я не раю. У маіх дозах гэта 3 таблеткі. Я, шчыра кажучы, ўжо не памятаю, калі апошні раз у мяне моцна балела галава настолькі, каб на працягу дня прымаць таблеткі. Бо звычайна мне хапала заўсёды палову таблеткі, вось. Ці гэта праз магнітныя буры, ці пра што. Вось, калі яна балела. Але калі прымаеш, яна адпускае, і ўсё больш не уздумаецца зноўку. Усё неяк добра. О, нейкія сосны. Чымсьці на наш край падобны, беларускі. Але ж гэта звычайныя сосны, правда? Дзіўна, што яны тут робяць. Бо я памятаю, наколькі я памятаю, у Грэцыі яны крыху адрозніваюцца ад нашых. Мабыць, гэтыя хлопцы з гэтай STS, ці як завецца кантора, якая піліць Еўратрак, вырашыла не вынаходніцтва. Вынаходніцтва гэта адпаведна адкрыццё нейкае, а працэс вынаходніцтва гэта development, карацей. Вось, яны не выраблялі знаноў гэты ровер і проста ўзялі мадэльку з літоўскай мапы. SCS.
СЦС. А, так, вось, кантора гэтая. Шосьці сцямнела ў нас, мабыць, нейкая гроза будзе зараз навальніцца. А мне тут ехаць колькі? 14 кілометраў, то што робіш? Паскуда. Ты што мяне пужаеш? Таму я чакаю час, каб дакінуць. А што яна не сунялася? Боль? Не сунялася? Ты выпіў таблетку? Слушай, хлопча, в такім выпадку я табіраю не ібупрофен, калі раптам ібупрофен табе не дапамог, я не раю табе прымаць ібупрофен. Скарыстайся іншым рэчывам нейкім. Так, у мяне ліхтары падрублены, але я чамусьці не бачу, каб яны ў мяне свяцілі наперад. Нешта я еду. Даволі цёмны, пры гэтым пры ўсім ні халеры не асвятляецца. Мабыць, калі будзе ноч, то будзе бачна нешта, так? Яшчэ адзін бляха прэмію сабе зарабляе паскуднік. Так, ну што, мы прыехалі ў гэтае мястэчка, правда? Мы ж яго каламату гэтую вызву. Вось там я бачу ёсць фотозона. Давай паглядзім, што на той фотозоне. І будзем шукаць сабе адпачынак, зону для адпачынку. Так, сосуды зажатуюшы. Так, мне, дарэчы, у свой час дапамагаў Темпалгін. Я не ведаю, што гэта і як там. З іншымі рэчамі трэба рэцэпт. Да ладно, парацетамол патрабуе рэцэпту? Добыць не можа. Але пакрысе да яго адмовіўся. Дзесна. Ну... Калі ты нават вось так кажаш пра гэта, што гэта зуб, а не столькі галава, то, ну, вядома, чаму не сунялася боль. Ось колькі мяне зубы балелі ў маім жыцці, таблеткі ніколі не дапамагалі. Ніводная пігулка ў гэтым жыцці не дапамагла. Супраць гэтага болю. Так, што ты хочаш, каб я тут сфоткаў? Бо я пакуль што апроч гатэляў нічога не бачу. Нейкая статуя, а ў статуі няма чаго, правільна. Ніхуя. Так, сюды. Сюды. Паварочвай камеру. Ля. Цмык. Цмык, калі што, гэта з польскага малеча. Цмык. Ёсць такая нават крама дзіцячая. Таверна Дмітріуса. Цікава. Статую, кажа, з фоткай. Так, паехалі наперад, там у нас гараж ёсць. У гаражы і паспім. Парацетамол гэта такі недапампаваны ібупрофен. Ну, і тым не менш, усё роўна працуе. Мяне зрэдку, вельмі рэдка, але часам бываюць гэтыя мігрэні. То бок галава часам баліць. Ну, не там бывае там 2 разы на год, напрыклад. Вось, дык ібупрофен ну, значна лагаднейшы. Не дапамагае так хутка, як парацетамол. Парацетамол, я кажу, паўтаблеткі глынуў, і ўсё. Ногі закінуў на ложак. І літаральна пару хвілін гатовым. Ну, паехаў, давай. Едь, гаўняк. Тупы непісь. Не, ну вы глядзіце, ён здзекуецца, як надо мной, ну.
Ах ти! Ох ти! На своєму ридвані він, бляха, став і стояв. Каб тебе пусто було. Так, мой гараж. Подъехали. Так, и тут направо. Ось тут. Лягаем спать, адпачываем. Так, я яшчэ казаў, што гэта з-за таго, што ўчора быў 12-гадзінавы працоўны дзень, бо я паехаў весці перамовы на суправленцыю кампаніі. І будзем вялікі прожак будаваць. Ну, 12-гадзінны працоўны дзень такое. Так, а што мы маем у нас наступным? Давай паглядзім, куды нам паехаць. Так, бо Каламата мы зрабілі, Афіны... Вось яно як. Вось ты, як мне завярнуў, праўда? Глядзіце, мы зараз, я мяркую... Мы з Афінаў можам паплыць у Кіос, адсюль можам паплыць у Мітіліні. Так, потым мы вяртаемся з Мітіліні на Кіос у Афіны і з Афін на Родос. Вось тут паглядзім сцэнку, ну і адпаведна потым вяртаемся Афіны і ў Ханю. У Хані я, дарэчы, жыў тыдзень. Это было шыкоўна. Ханя. Слухайце, калі раптам хто не быў, курва, вы мусіце там пабываць. Гэта, вось гэтая мясціна, вось, малюю вам, вось гэтая мясціна, вось да гэтай гары, вось так. Гэта ачмурэнная зона. Усё вельмі блізка і ўсё неверагодна. Неверагодна прыгожае. Так, паляцелі ў Афіны. Што ад мяне хочаш? New special transport dispatcher. Hi boss, more companies would like to hire your professional skills behind the wheel of some special deliveries. Just as last time, it won't be easy until it will require some skills, patience, cooperation with escorting vehicles and extra care. But I guess you still have it all. Am I right? Yeah, you're right. And I don't get. There's still bigger profit for these cargoes. Люксембург, Скоп'е, Ставангер і гэтак далей. Дзякуй велічэзна, гэта было бессэнсоўна. Так, на Крыт поедем по воде. Ага. Не, тут же ж паромы ёсць. Што ты кажаш? Не верзі лух ты, паладзін. Мы ляцім у Афіны. Атена. Абада, абада, абада. Телепорт. Ну давай, ну что такое? Так долго. Так, у нас годинка засталась. О! Адразу нам Афіны знойдены. Дзякуй велічэзна, мне трэба зараз вось сюды. Так, вось так, вось сюды, ага. Зараз мы доедем, там пакуль, я так мяркую, у нас развіднее, божухна. Што ж там квесці павінна. Тут пісаліся, выдатна. Поехали. Шукай квесты на перавозку алею. Абавязкова. А дзе я там зачапіўся чым? Цікава. Гэта мы потым вырвем і ўсё зробім. І алею павозім. І ўсё астатняе.
Там ачыўка маецца схаваная. Зразумела. Не, пакуль што бачыш, я просто катаюся па мястэчках. Я памятаю, што там ёсць дастаткова шмат гэтых дасягненняў, але это ўжо на наступны стрым пакінем. Шукай квесты на перавозкі алею. Паладзін таксама дадае. Якія вы клапатлівыя. Аліўкавы алей вам давай. Ты про царкоўны алей? Я лей? А, я лею, божетна. Целую цистерну. Цікаво, чому гэта 5 гадзіна раніцы, а яшчэ цёмна? Так, хто там зачапіў нейкі слуп? Давай сюды. Бо я бачу, там фотозона ён. Пачатку, а потым уже да відэа дабяжым. Шкода. І што гэта за тэрмінал такі вядомы, што яго трэба фоткаць? Павярні сваю галаву. Міністэрства сувязі і палітыкі вастравоў? Я такога не ведаў. Што яно ўвогуле існуе, што яно патрэбнае камусьці. Міністэрства лагістыкі і палітыкі вастравоў. Уяўляеце сабе? Так, і тут направо, правда? О, ля, вось гэта графіці. Вось гэткае я ухваляю. А дзе мы тут? А, во, тут праезд. Гэта каб на порт паглядзець. У Туркменістане амаль што міністэрства дывана існавала. Зараз не ведаю. А, подожди. Пачакай, гэта ж Туркменбашы, так? Гэта ж Анатоль. Той, які забараняў колеры машын, апроч белага ўсе. Жудасць якая. Жудасць. Да чаго ўлада даводзіць людзей? Ля, я ж кажу, крашпільнае гэтае. Як ён? Графіці.
Piraeus Port of Athens. А Piraeus гэта што з грэцкай? Бля, чарапашкі усялякія. Посейдон нейкі там сядзіць. Зато ён штангу ў кабінеце міністраў падумаў золотую. Колькі вы ўсяго пра яго ведаеце. І страляе. Рэп пяе, на конях скача. Жудасць. На ровары ездзіць. Па картонках Зузі страляў. Фу, шалёныя. А што гэта за карабель такі цікавы? Нейкі навуковы ці што гэта? Белы? Так, паромы. Ну, на такім пароме мы зараз і паедзем, дарэчы. А яшчэ адзін гісторык-эканаміст, фотограф і баяніст. Так і ёсць. Непераўзыдзенны. Непераможаны, дарэчы. Перамагач паўсюль. Так, ну што, мне трэба зняць гэтую метку. Так, а дзе тут сядаць на... Вось сюды ехаць, падаецца. Ёп, твою мать, з гэтымі геймпадамі. Так, трэба ехаць туды і направа паварочваць. Бо, падаецца, вось мне на гэты паром трэба. Нішто сабе яны пару замуцілі. А, вось туды аж ехаць. Аж мрэць. Ну ўсё. Так, давай глядзець. Паехалі на Ханію, правда ж? Спачатку. Ці мы хацелі па мелкіх астравах пакатацца? Вось сюды. Давай сюды спачатку. Так, узгадаў фацэтны рылс з інстаграму. Якім? Так. Тут аж на 2 парома у нас, глядзі. А тут на гэтым востраве ж былі гэтыя кропкі цікавасці ці не? Кіос. Ну давай вось так зробім, хаця б крыху дарогі нейкай праверым. Стой, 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 чалавеча, стой, кажу, стой, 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 бачыш, псіх едзе. О, замалявалі. Так. Давай на гэты паром паглядзім, куды ён едзе. Я спадзяюся, мне не трэба будзе пераходзіць на суседні паром, каб даехаць у іншае мястэчка. Так, Кавала, не.
і Афіни. А на сусідній остров. Чекай. Так, юригліст, адвокат і юрист. Вилізі з любої дупи юридичної допомоги емігрантам у Чикаго. Цікаво, чому це... Ось так менавіта працює скриня бега у мене. Врум. Врум. І все. А, ось ти вирішила зараз переключитися. Вельми зручно. Так, направо. Гэта нейкі маленечкі мясцовы, я так разумею. Паромчик. Так, о, мне сюда и треба. Полетели. Такие, слухайте, паромы, бляха, вылизанные. Такие пригоженькие, беленькие. Мітіліні Discovered. Ужо? Нават ездить никуда не треба, чакай. Можно я погляжу? Есть тут некие кропки цікавостки. Ось сюда давай подъедем. Поглядим, что там. Бо я пам'ятаю, коли ми їздили по Греції, вони були такі, бляха, криху зайобані. Я не ведаю, як це ще писати, бо потаскане життям, ну то ж трошки інакше виглядає. Я справді виглядали зайобаними. Так, поверни направо. Бум, бляха, понабудовали слупов. Не проехать. Я нечто сгубил, ці сметник сбил просто. Так, ну не, только не кажется, что это той будинок. Не, дякую Богу, мы проезжаем это будинок. А что ж тады фоткать тут еще? Так. Ой-ой-ой, якія краєвіди. А, тут крепость. Фортеця мається у їх тут. Боже. Только поглядите на гэта, а? Якія шикоўныя краєвіди. А ну давай, так бы мовить на память, на долгую. Не, ну а хто придумляє вось гэтка пра вады гэты ўсё. Замок Метелена. Метеленовый замок. Называется цікаво, мне так не здаецца. Полиэтилен. Блядь, ты заебал. Бачиш, я еду. Ты бачиш, я еду. Давай, пиздуй отсюда. Наебали. Треба правила нейкія соблюдать яшчэ. Выконваць тут. Нельга проехать просто так.
Акрополь где? У Афинах. Дык ты ўжо з'ехаў з Афін? Ну так, зараз будзем вяртацца. Воу-воу-воу-воу-воу, гэта што такое? Уявіце сабе тут з прычэпам ехаць. Так, наступны, мы ўжо з гэтага прыехалі. Давай на наступны паром. Куды там ён мяне зацягне? Вось гэтым. У Кавалу мяне зацягне. Не, мне не трэба на Кавалу, дзякую. Ну круці стырнуў, як ты заябаў, блядь, хто тебе выдумляў алгарытм твой? Што я націскаючы да ўпору, ты не круціш яго да ўпору. Так, гэта мы зараз поедем на тую выспу. Так, у Кіос. Зараз вяртаемся у Афіны. О, нейкая Соніка тут нават з'яўляецца. Бачыце. Так, Кавала не сюды. Пірес. Чаму Пірес, калі гэта Афіна? Так. Давай наступны маршрут пабудуем. Гэтыя два востравы мы адведалі. Там быў трэці яшчэ з Афін, я памятаю. Апроч Крыту. Потому что, вядома, Крыт пакінем на салодзенькае. Давай хутчэй, ну. Так, сюды. Так, тут гэта мы адведалі, вось, Радос, па-нашаму гэта будзе Радос, і ўжо потым будзе Іракліон і Ханія. Так, на Радос.
Круціць ты збіраешься ці не, паскуда? Так, Ираклион, о, Родос, полетели. Греческая Родос, латиница Родус. Ну, я не сумняюся. Націск на першы склад? Родус? Родос? Родас. Родос. Ой, а што гэта мы атрымалі? А, гэта мы 12 гарадоў адведалі. Вось яно што. Яно нам ужо пайшло ў залік. Гэта дасягненне. Ось нам трэба толькі... Давай сюды. Прокаціцца. І кат-сцэну ще паглядзець. Родас. Добре. Занатаваў. Спадзяюся, не забудуся. Што трэба націск на першы склад ставіць. Ну, поехали, ну. Крыху спозднился, дави гусеницами. Я б з задовольненнем гэтаму приписав бы у сраку. На. Ось так ось. Падыходзіць такое дзеянне. Не надто шляхетное, але ўсё ж таки. Задачу выканаў. Ну і што вы сталі? Ну і што чырвоны? Ужо зялёны, бачыце? Марна стаялі толькі. Так, хвилинку. Ось так, протиснуся. Не. Блять. Якой ж ти тупий. Крутить стерно треба худшей. Так, цвіком на роздорозі. Вітаночки, Леха, вітаночки. Это все про тебе, коли ти не зауважив. Але ж я раптам што вось, калі так раблю, гэта я кручу гэтым не геймпадам, а рычагом гэтым. Управа-ўлева, з краю ў край. А бачыце, якая амплітуда маленечкая зусім. Слухайце, гэта мне надо 8 зон гэтых відэа паглядзець. Я нешта пракаціўся па першых гарадах і не паглядзеў. Ну добра. Там, падаецца, у Ханіі было, то бок мы паляцім зараз у Ханію пасля Родаса. Это што такое? Што за пакой? О, каточак! Ля, Ралев сядзіць, рыжы. Руды. Які стаж вадзіла ў жыцці? 25 амаль што год. Так. Сосок, о, смочку сапраўды накручвае на геймпадзе. Так, я вось гэтую смочку ўправа-ўлева, а ён такі, гэтае стырно такі, ну так, нібы мезенцам сваім крыху такі пакруціў управа-ўлева і ўсё, замест таго, каб максімальна хутка ўсё гэта выкручваць. А гэта гатэль нам паказваюць нейкі. Максімум 3 зорачкі. Калі там на даху іх сядзяць каты рудыя,
3 зоркі гэта максімум. Артемія Хотель. Знайшлі, бляха, знакамітую кропку на Родасе. Мне падаецца, ж на Родасе адзін са старажытнейшых палацаў у свеце знаходзіцца, не? Ці я памыляюся? О, зноўку куточкі. Але, дарэчы, каты тут выглядаюць не так, як у рэальным. Я памятаю, што там былі такія даволі буйныя каты, даўганогія, што вельмі было дзіўна. Вось, а тут яны звычайныя. Еўрапейскія, свойскія такія. Калітэа. РР Терма. Тэрмічныя нейкія крыніцы, ці што гэта? Чамусьці тут і еўрапейскі звяз, і грэцкі сцяг. Усё, паглядзелі, паляцелі назад. Так, тэрмы гэта рымскія лазні, колькі памятаю. А, ну так. Праўда, я то таксама нешта такое памятаю. Яны зваліся тэрмамі. Стой, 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 бачиш, я паварочваю. Дык, а што ты ўперад не едзеш-то? Так, я бачу яшчэ там фотазону нейкую. Давай-ка сфоткаемся. Зробім здымачак. Воу-воу-воу-воу. А, гэта і былі тэрмы, гэта. Ну, блядь, ну... Толькі спыніўся, яно пачало круціць гэтае сторону. Ну, не прыдурачны алгарытм, а? Хто цябе выдумляў, сапраўды? Цяжка пакруціць, калі гэта патрэбна. Давай. Вот там один. Сюди. Поехали. Так, тут досягнення не працює, значить фото здымачныя зоны обмінаем. Нас цікавіць толькі відео. Відеокропки. 4 відеокропки треба знайсці. Адпаведна, зараз вяртаемся у Афіны, потым у Ханью. Так, і што далей? Так, у Хані гэта адна ж. Аж 4 трэба будзе паглядзець, дзе мы там прапусцілі іх. Гарадская пляжа. Гэта як каля трасы? Ось каля такой широкой шашы, ні. Ну такое. Так, тут яшчэ прама.
Наш паромчик нас чекає. Так, вертаємося і наступний припинок Хан'я. Что за кут зачепился? Так, Хан'я. Это первый город. Полетели. Так, откроем мапу. Где там наша кропочка видео? Ага, яна справа аккуратно. Тут зовсім недалеко мусить быть. Круги наматывая, каб больш бабла зробіць? Не, досягнення. Усё ў досягнення у нас упираюцца на гэты. О, бляха, як яно выглядае шикоўна. Ну толькі што дождж. Але гэта я памятаю, это шикоўны краявід. Толькі гора большая там насамрэч. Яна вось ад з правага боку і туды далей цягнецца. Я па гэтай гары пешкі хадзіў. Там ёсць прышпільны вельмі маршрут адзін на паўдні. Ну давай выпускай, поглядим на Ханью. Хай себе под дождем. Так, кола спущенная. Где? А сам город покажуть у гэтым нарэшце? Покажуть. Трошечки. На вуліцу у твоёй? Не разумею, про што ты зараз, Лёха. Што за тонкі троллінг такі? Зараз паглядзім, праколы спушчаныя. Ачмурэць вось гэты кадр, на што яго паказваць, я не разумею зараз. Не, калі гэта яшчэ фонтан, можа неяк уявіць сабе, што штосьці тут цікавае, але трэці раз. У Хані значна больш цікавых месц, чым нам тут паказваюць. Некую адну плошчу. Краны, да ёб твою мать. Ачмурэлі ці што? Там такая цудоўная гавань. Антычная. Непасрэдна ў самім мястэчку, дарэчы.
Карацей. Абы што зрабілі, а не гэты, а не ролик. Зімку змяніў на летнюю? Яшчэ не. Усё. Расчараванне. Вот што я вам скажу. Так, з гэтым мы завершылі, паглядзелі. Тут у нас відэа нема, тут у нас было фото, правильно? Правильно. Ханья... Карацей, калі раптам будзеце выбіраць, у які горад паехаць на Крыце, мой рэкамендацыён адназначна Ханья. Гэта шыкоўны горад. Вось тут у яго вельмі шмат. Я, карацей, жыў вось тут. Мы тут пешкі абхадзілі ўсё, вось гэта ўсё, вось прастору пешкі абхадзілі. Шыкоўна. Вось тут, вот, у гарах, у іх ёсць гэты пешы маршрут, дзе паўдні ты ідзеш з гары ўніз, вось сюды, вось у гэтую мясціну, і адсюль на машыне з'ехаць нельга, толькі на пароме. Паром адвозіць адсюль сюды, ну і адсюль уже на машыне вяртаецеся. Было шыкоўна, мне вельмі спадабалася. Так, давай паглядзім, дзе мы не паглядзелі відэа. Так, тут фото, тут відэа нема. Нам трэба у Агростолі. У Агростолі з Патраса. Добра. Тады мы паедзем, мабыць, у Агростолішча. Павандраваць тут можна неяк паскакаць. Тут няма відэа. Відэа. У Ламія была відэа. Там фото бачу. І тут фото бачу, ось тут відео ёсць. Тесалонікі відео. Угу. Ну давай тады ось так зробім. І ў Тесалонікі телепортнемся. Так, зайздрошчу? Наконт чаго, Лёха, зайздросціш? Што такое? Так, уже 12:42, но мы павінны паспець все роўна да першай гадзіны, каб я праехаўся па гэтых месцах. Там быў той, бачыў то. Это ж просто адведаць, сабраць рэчы да паехаць. Так, колькі тут? 74 кілометра, даволі далёка. Так, а наколькі выцірачкі працуюць у нас? Працуюць. Так. Пролетаем. До першага памежнага пункту доедзе. А! Паладин! Ёб твою мать! Что ты мне под руку пишешь, а? Трэба ў майстэрню ляцець. Я на экран не гляжу, вот что. Доеду до першага памежнага. Зараз нам трэба будзе яшчэ заехаць на майстэрню нейкую, каб сабе трак адрамантаваць. Толькі паглядзім гэтую відэасцэну. 5,
Як водила тройка. Дякую. Як кажуть у Польщі, згори дякую. Правий купив, так. Власність пропив. Так, а что ты писал? До першого промежного пункта доедешь? Доеду, куда я поденусь. Так, 55 километров треба пролететь. Бля, слухайте, она пошкоджена на 18%, але пише, что 156 летить. Аж муренчик. Что означает гэта «згори дякую»? А, ну это типа «великий дякую». Яны так кажуць. «З góry дзякую». Просто гучыць не звыкла, правда? Типу з гары. Так, нам тут направо, правда? Правда. Круці, бляха. Але ж не еглы нейкі кіроўца. Трэба стырно набываць, каб не плявацца на гэтага. За тое, што ён геймпад такім чынам успрымае, што трэба паціху, патроху круціць гэтае стырно. Хуткасць пох, бабло ё. А, ну гэта правда, у мяне ж ў гэтай гульні за ўвесь час, што я гуляю, тут ужо, мабыць, 300 мільёнаў. Назбіралася, таму мне тут за грошы у гульні перажываць яшчэ тану. Ніякага хвалявання не мам. Так, давай сюды. Вось сюды. І што мы тут будзем глядзець? Ну-ка, здзіўлі нас, гуля. Давай, здзіўляй. Мы будзем глядзець нейкі завод. Вось хлопцы, калі не бачылі ніводнага разу ў сваім жыцці. Вось вам завод. Цэментны, бляха. Цэментны завод. Ой, ёб твою мать. Вось уяўляеце, сядзеў вялікі такі сход SCS Software или Gameware, не ведаю, што яны там сабе уяўляюць. І на гэтым паседжанні вялікім сваім скопам яны сядзелі і думалі, а што ж паказаць у Грэцыі у якасці відэа зарысовак нейкіх такіх, да? Тыпу, зрабіць промо-ролікі і дасягнення зрабіць яшчэ 8 ролікаў, каб ты паглядзеў абавязкова. І вот камусьці ў галаву ж прыляцела, ёсць там, ведаеце, цэментны завод. І ён такі, да ты шо? Цэментны завод у іх там ёсць? І такі, блядь, ну гэта ж, блядь, цуд свету. Трэба паглядзець. Вось, мабыць, так гэта выглядала, інакш я не разумею, навошта яго сюда ўпіхнулі. Просто лухта. На мой погляд, асабіста гэта лухта. Голубоў намалявалі. Што ж яны паказаблю? Ты што, там было б 17 пунктаў цікавостак. Там, я ўпэўнена, было б 17. Усе рэзідэнцыі. Прыехаць паглядзець, бо нават беларусы не ведаюць, як яны выглядаюць.
Так, як там гэтае мястэчка называлася? Чакай. Ламія, Ларыска... Слухайце, а колькі у мяне сапраўды засталося гэтых відэакропачак паглядзець у Грэцыі? Ларыса няма нічога, тут фота, мяне не тычыцца фота. Тут дарога простая, тут таксама нічога няма, тут фота засталася, тут уже мяжа, праўда? Кавала, вы паглядзелі, яна ружовая. Вось тут што ёсць, вось тут ёсць, вось яна, Віоре. Мы... А чакай, а як мы сюды даехалі? Влоре. Курыска. Так, ну гэта мне трэба у... А, вось што ў Дурэшы ёсць. Так, у Тирану паехалі, Дурэш і вось гэта. Потым вяртаемся і ляцім на... Выспутуем. Так, Тираном. Так, ну гэта крыху складаней, бо ўжо 12:50, а мне трэба будзе хутка выязджаць. Тираном. Так, адчыняем мапу. На поўдзень у нас вось сюды трэба, але мы яшчэ заедзем вось сюды. Няблага было б, дарэчы, заехаць яшчэ і на майстэрню нейкую адрамантавацца. Так, а я бачу майстэрня па дарозе ў нас Толькі... А, тут дарога іншая. Тут не пераскочыць будзе праз гэтыя парэнчы. Правда ж? О, выдатна, я бачу, па дарозе ў нас ёсць нейкі дылер, і ў яго адразу адрамантуемся. Так, сюди давай. Сервіс, конферм. Оп. Міліметрики. Все, поляцелі, часу мало. Нам трэба за 7 хвілін гэтыя кропачкі адведаць усе. Альбо пакінуць, слухайце, на наступны стрым. У любым выпадку, мабыць, я не выканаю дасягнення гэтае на гэтым стрыме. Ну, зараз паглядзім. У любым выпадку стрыміць будзем яшчэ 7 хвілін недзе. Ну, давай хутчэй. Так. Кароў гаўнейша можна паказаць. Ну, таксама можна, сапраўды. Што-небудзь такое з сельскай гаспадаркі ёсць, што паказаць насамрэч у Беларусі? Так, як вы тут, хлопцы, што вы тут так паварочваеш? Ну, то я пачакаю. А вось я першае падумаў пра кароў.
А мне падаецца, паколькі гэта ўжо ўсе бачылі, гэта будзе цікава нікому. Так, сюды, сюды, сюды. Оп, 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 оп. Поскакали, поскакали, поскакали. Сюда, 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 сюда. Ще наперад. Вось так. Гэта ўжо нейкі бренд. А ведаеце, што будзе у аднаго вусатага на надмагіллі намалявана замест фотаздымку? Я упэўнена, што там будзе карова рабая у гаўне. Замест надпісу там памятаеце, памятаем, любім. І ўсё гэта. Саша 300. І 300 намалюем, факт. Навогуле, мабыць, наймем нейкага каменшчыка, які проста з гэтага помніка зробіць лічбу 3. Вось што будзе. І на гэтай лічбе 3 будзе намалявана карова. Так, ну вось наша першая кропка. Так, 4 хвіліны засталося. Так, давай глядзець, што ты нам пакажаш. Гэта ў нас Марына. Марына горада Дурас. Так, ну 57. Не, слухайте, мы не поспеем. Тады будем завершать стрим ужо, і ўжо потым, калі доўга дасі 4 хвіліны. Шановныя мае, усім велічэзны дзякуй за прагляд сённяшні. Калі узнікла жаданне раптоўна падпісацца, падпішыцеся ці зафолоўцеся, мы з вами працягнем ужо ў панядзелак на наступным тыдні. Адразу вам падкажу, што на наступным тыдні мы будзем стрыміць толькі 4 дні. Магчыма, будзе вечаровы стрым у чацвер, я пагляджу яшчэ па сваім стане, але на гэтым тыдні і на мінулым тыдні без вечаровых стрымоў мне зашло проста ачмурэнна. Вось, я не стамляюся, мне гэта падабаецца. Карацей, усё выглядае выдатна. Жадзіна-гавядзіна, да. Я менавіта такі. Які беларускі песню выканаў пра Лукашэнку чулі? Казак Сістэм ебош сваіх? Не, не чуў такую. Але паглядзім, так, паглядзім. Вось. Што я хачу сказаць? Сёння пятніца. Усім найлепшай проста пятніцы ў жыцці. Вось, зычу. З вамі мы пабачымся альбо ў чаце нейкім, у іншых стрымераў увечары і на выходных, альбо ўжо ў панядзелак на наступным маім стрыме. Як заўсёды, не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў і Украіну. Мы з вами пабяжым на твічы ў рэйд. Ёсць Ралев. Стрымаченка, дарэчы, ёсць. Стрымаченка, давайте, можа, адведаем. Чаму і не? Чаму і не? У Ралефа мы былі 3 разы на гэтым тыдні. Хай ужо чалавек адпачне ад нас. Вы, калі раптам што, заходзьце да яго таксама, павітайцеся. Вось, а мы пойдзем да Стрымаченка. Усім дзякуй, абняў, прападняў. Добрых вам выходных. Усім пакуль.